прийди наш Пане, прийди наш Пане, прийди наш Пане, Мараната. О животворний Творця зор, світло життя і наш узор, о Откупитель всей земли, молитвы наши Ты прими. О Откупитель всей земли, молитвы наши Ты прими. Пред моцей Божей Ты схили свои колени и моли. Земля и небо хай п'ють, пророчать и пошану шлють. Земля и небо хай п'ють, пророчать и пошану шлють. Тебе, святого, з вірою ми просим у будні шерия, суддя народов, збав же нас от зброї дьявола у страшний час. Суддя народов, збав же нас от зброї дьявола у страшний час. Отче наш небесный, глянь на нас ласкаво, темрой свет покрытый, зло запановало. На заходе наши силы не покинь нас, Боже милый, збавца наш, мы Тебе чекаем. На заходе наши силы не покинь нас, Боже милый, збавца наш, мы Тебе чекаем. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан за вами. И с Духом Твоим. Мои дорогие, збираемся на святой імши. Сёння 17 снежня. Менавіта сённяшняга дня Адвент меняе, можна сказаць, свой характар. І сённяшняга дня літургія непасрэдна нам будзе казаць пра урачыстасць Божага нараджэння, пра прыход Езуса Хрыста, які некалі, больш за 2000 год таму назад, з'явіўся у людскім целе. Менавіта гэтай урачыстасці мы чакаем, да яе падрыхтоўваемся, трываючы ў адвенце, у святым часе радаснага чакання Божага нараджэння. Святая імша, у якой мы сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана наступнай інтэнцыі Божай міласэрнасці. Будзем давяраць святой памяці памерлага Андрэя Неронскага ў 5-ю гадавіну яго смерці. Будзем таксама даручаць па ўсіх памерлых сям'і Неронскіх і Абрамовіч, просячы, каб добры Бог злітваўся над імі ўсімі, дараваў ім ласку вечнага жыцця у небе. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина.
Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Боже, Творца и Откупитель человека, по Твоей воле одвечное Слово сталося телом во улонне Панны Марии. Ласкаво выслухай наши просьбы, каб Сын Твой, что стаўся человеком, учинил нас удельниками своего божского життя, які з Тобою живе и владарыць у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Быття. У тыя дні Якуб склікаў сваіх сыноў і сказаў ім: «Збярыцеся і паслухайце, сыны Якуба, паслухайце Ізраэля, айца вашага. Юда, цябе славіць будуць браты твае, рука твая на шыі ворагаў тваіх, паклоняцца табе сыны айца твайго. Юда, малады леў, не здабычы будзеш расці, сыне мой. Адпачываючы, лёг, як леў і як і львіца, хто падыме яго? Не будзе аднята жа зло ад Юды, і кій пастыра ад ног ягоных, пакуль не прыйдзе той, якому яно належыць, і якога будуць слухацца народы». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Калі прийде збавца, вечный мир настане. Калі прийде збавца, вечный мир настане. Боже, дай суд Твой королю, и сыну короля Твою справедливость. Няхай судить народ Твой справедливо, и пригнечаных Твоих поводле права. Калі прийде збавца, вечный мир настане. Няхай горы принесут спокой народу, и узгорки справедливость. Няхай рассудить приниженных з народа, выбавить дятей убогих. Калі прийде збавца, вечный мир настане. У дни ягоные закрасуе справедливость, и великий спокой, аж покуль не зникне месяц. И буде он пановать от мора до мора, и от раки аж до краю земли. Калі прийде збавца, вечный мир настане. Имя ягоное будет трывать навеки, покуль светит солнце, будет трывать имя ягоное. Благословленные будут у им усе племены, будут славить Яго усе народы. Калі прийде збавца, вечный мир настане.
мудрасць найвышэйшага, якая ўсім кіруе з моцаю. Прыйдзі і навучы нас шляхам разважлівасці. Аллелуя, аллелуя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Chwała Tobie, Panie. Родословие Иисуса Христа, сына Давида, сына Абрахама. Абрахам был батьком Исаака, Исаак батьком Якуба, Якуб батьком Юды и его братов. Юда был батьком Фареса и Зары, маці яких была Тамар. Фарес был батьком Эзрома, Эзром батьком Арама, Арам батьком Аминадаба, Аминадаб батьком Наасона, Наасон батьком Сальмона, Сальмон батьком Бааза, а маці была Рахаб. Бааз был батьком Абеда, а маці была Рут. Абед был батьком Єсея, а Єсей был батьком короля Давида. Давид был батьком Соломона, а маці яго была ранейшая жонка Урыі. Соломон был батьком Рабаама, Рабаам батьком Абія, Абій батьком Аси, Аса батьком Язафата, Язафат батьком Арама, Ярам батьком Осии, Осия батьком Яатама, Яатам батьком Ахаза, Ахаз батьком Эзехии, Эзехия батьком Манасеса, Манасес батьком Амона, Амон батьком Йосии, Йосія батьком Єхонії і яго братоў падчас вавілонскага перасялення. А пасля вавілонскага перасялення Єхонія быў бацькам Салятыэля, Салятыэль бацькам Зарабабеля, Зарабабель бацькам Абіюда, Абіюд бацькам Эліяхіма, Эліяхім бацькам Азора, Азор бацькам Садока, Садок бацькам Ахіма, Ахім бацькам Эліюда, Эліюд бацькам Эліазара, Эліазар бацькам Матана, Матан бацькам Якуба, Якуб бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. А ўсіх пакаленняў ад Абрахама да Давіда 14, ад Давіда да вавілонскага перасялення 14 і ад вавілонскага перасялення да Хрыста 14 пакаленняў. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядзем на хвілінку. Мои дарагія, досыць складанае сёння да такого, скажем, успрымання і разважання Евангелия, тому што, вялікая колькасць людзей, і мы ведаем, хто быў чыім бацькам, але для нас гэта, можа, не зусім прамаўляе. Напэўна, у традыцыі габрэйскай гэта значна больш значыць, праўда, менавіта гэты радавод, радаслоўная, адкуль паходзіць, як выводзіцца. Але мы таксама, напэўна, гледзячы на гэтыя словы Евангелія, услухоўваючыся ў іх, а напэўна, яны там знайшліся непрыпадкова, Бог хацеў, каб мы іх пачулі. Мы таксама напрыканцы пачулі ўсіх пакаленняў ад Абрахама да Давіда 14 ад вавілонскага перасялення і ад вавілонскага перасялення яшчэ 14 пакаленняў да Хрыста. Мы калі так сумуем, то крыху ёсць гэтых пакаленняў, правда? Мы можам так задаць пытанне так для сябе, а сколькі пакаленняў назад мы ведаем сваіх родных і блізкіх? Добра, як там бацькі, вядома, дзяды, бабці, таксама, скорей усяго, вядома. Можа, прадзед, можа, прабабця, правда? Таксама. А далей там ужо як Бог паслаў, правда, у каго што. Але я думаю, што не шмат будзе тых, хто гэта адразу і ўспомніць. А тым часам Бог нам паказвае менавіта, як Ён рэалізуе свой план збаўлення чалавека ў пакаленнях. У пакаленнях 28 і плюс яшчэ 14, гэта сколькі ў нас?
Добра ж чытаць умееце ці не? 42, так ці не? Так. Ось, ну добра, хоць не спіце, слухайце. Мае дражэнькія, 42 пакаленні. 42 пакаленні Бог бачыў асобу Езуса Хрыста. Бог бачыў збаўленне, якое мае прыйсці на свет. 42 пакаленні, вы ўдумаецеся. Мы тут до 4-го дачыталі і пагубіліся. Бог бачыў, Бог ужо тады ведаў. Мои дарагія, і паверце, дакладна таксама мы можам перакладаць гэта і на больш пакаленняў. Дакладна таксама мы можам гэта перакладаць на асобу кожнага з нас. Ад пачатку стварэння света Бог меў у планах кожнага з нас. Кожны з нас, той, хто прыйшоў на гэтую зямлю, гэта не прыпадковы чалавек. Бог асабіста хацеў, каб кожны з нас нарадзіўся і хадзіў па зямлі. Дзеля збаўлення кожнага з нас прыйшоў Божы Сын, каб нас збавіць. Больш таго, Бог кожнага з нас ведае па імені. Бо менавіта так Бог пазнае нас. У той момант, калі мы хрысцім малое дзіцятка, мы даем яму імя. Імя перад Богом. Бог кожнага з нас ведае. Бог прагне збаўлення кожнага з нас. Нараджэнне Езуса Хрыста, якога мы чакаем, яно здзейснілася у гісторыі, у часе дзеля збаўлення кожнага з нас. Ужо тады Бог памятаў пра нас. Мае дарагія, і гэта неверагодна, таму што мы часам якосці пра гэта забываемся. У нас часам з'яўляюцца думкі такі: а ці можа ў гэтай вялікай мітусні вялікага натоўпу людзей ці нашая скромная асоба там перад вачыма Божымі не пагубілася? Але сёння ён кажа, што не пагубілася. Бо час, колькасць для Бога гэта не праблема. Сярод тысячаў мільёнаў людзей ён ведае і бачыць кожнага з нас. Ён прагне, каб кожны з нас быў збаўлены. І Божы Сын нараджаецца дзеля асабістага збаўлення кожнага чалавека. Для Бога няма неважных людзей. Для Бога кожны чалавек важны. Чаму? Таму што з момантам хросту, з момантам тады, калі мы атрымалі сваё імя перад Богом, у душы кожнага з нас запаліўся агеньчык Духа Святога. Бо Бог у кожным з нас прабывае. Таму, мае дарагія, можа сёння варта таксама, калі Евангелие прадстаўляе нам гэты радавод Езуса Хрыста, бо вось гэтая непасрэдная падрыхтоўка да Божага нараджэння, так думкамі у глыбіню нашай гісторыі, правда? Тых людзей, якіх мы не ведаем сёння, не толькі па імені, мы ўвогуле іх не ведаем, таму што яны дзесьці там пагубіліся, а яны былі рэалізацыяй плана збаўлення дзеля таго, каб з'явіўся я. І таксама пасля нас наступныя пакаленні. Бог хоча падзяліцца сёння вялікай любоўю і клопатам пра кожнага чалавека. Няхай гэтая думка, няхай гэтая праўда натхняе нас, няхай дадае нам сілы і ахвоты, каб быць у гэтым свеце сведкамі Бога, каб быць тымі, хто дапамагае яму рэалізоўваць паўсюдны план збаўлення кожнага чалавека. Аман. Просім Бога, каб радасць агарнула ўсіх людзей, якія чакаюць прыйсця нашага Пана Езуса Хрыста. Молімся за ўсіх хрысціян, каб надзея на прыйсцё Сына Божага узмацняла іх веру і бараніла ад граху. Цябе просім. Молімся за ўсе народы, каб яны прынялі навуку Хрыста, якая дае сапраўдны супакой. Цябе просім. Молімся за дзяцей, каб яны ўзрасталі у Хрыстовай любові. Цябе просім. Молімся за памерлых вернікаў. У гэтай святой імшы ў спосаб асаблівы за памерлага Андрэя Неронскага у 5-ю гадавіну смерці, ўсіх памерлых сям'яў Неронскіх і Абрамовіч,
каб яны праслаўлялі Бога за дар вечнага жыцця. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб Бог умацаваў у нашых сэрцах надзею на збаўленне. Цябе просім. Божа ласкава, прымі нашыя просьбы, вядзі ўсіх людзей шляхам збаўлення ў Тваё валадарства. Праз Хрыста, Пана нашага. Да Марии был посланный Габриэль, архангел славный, и от Троицы Найсвятейшей каже Деве найчистейшей: витай, Панна, ласки полна, Бог с тобою благословлена. И от Троицы Найсвятейшей каже Деве найчистейшей: витай, Панна, ласки полна, Бог с тобою благословлена. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу і ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан прийме ахвяру з рук Твоїх на Прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і усьому костьолу святому. Пане наш Боже, освяти дары Твоего костёла и учини, каб мы могли у гэтай eucharystycznej ахвяры умацаваць нашыя силы хлебом небесным, праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў яго прыйсцё і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свят яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое ўваскрашэнне
і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як збавіцеля свайго адзінароднага Сына. Таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашай. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. У знаку хлеба Пан приходить з неба, укритий безсвітий, правдивий Бог. Стався тут тихим, Пан хвали великой, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны с пашаной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны
спашанай пред Паном верный люд. Иисус приходить, счастье нам приносить, дык пойдем и знойдем криницу ласк Бога живого, з алтара святого уклінчим жа покорно, каб дать ему поклоны, спашанай пред Паном верный люд. Уклінчим жа покорно, каб дать ему поклоны, спашанай пред Паном верный люд. Иисус, я люблю Тебе, да Тебе имкнуся я. Целый свет Ты для мяне, хай имя Твое прославить все. Иисус, я люблю Тебе, да Тебе имкнуся я. Целый свет Ты для мяне, хай имя Твое прославить всем. Молимся. Усемогутный Боже, Ты подмацаваў нас Твоим даром. Дозволь же нашим и задоволь же наше имкнение и запали у нас огонь Духа Святого, каб зазяли мы, як живые светочи, перед Христом, які наближается, які живе и владарить на веки вечные. Аминь. Мои дорогие, припоминаю, что завтра у нашей парафии распачинаются реколекции. Сердечно запрашаю да ўдзелу ў гэтых пабожных практыках. Таксама скажыце сваім родным, блізкім, знаёмым, запрасіце на гэтыя рэкалекцыі. Таксама будзе аказыя скарыстаць са споведзі, будуць святары, спаведнікі. Калі ласка, пастарайцеся ў гэтыя дні і перакажыце знаёмым, родным, блізкім, каб скарыстаць з сакраменту споведзі, таму што, паверце, 24-го я не буду да начы сядзець тых, хто прыйшоў у апошні дзень. Прабачце, але святары тоже людзі, тоже хочуць свята нейкае, правда? Таму вялікая просьба, запрашаю скарыстаць тады, калі гэта арганізавана, тады, калі трэба, тады, калі павінна быць. Прыміце Божае благословенне. Пан за вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Свет наш обмыйте, чистые росы, Збавцу святого дайте небесы. Гнев отведи свой от людей, о Пане, каб отримали греху дарование. Гнев отведи свой от людей,
ласки звеставал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Amen. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсюди, и навеки вечные. Амен. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.